Прывітанне, сябры! З вами добры канал проекта «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Каманда нашага проекта працягвае даследаваць мінскае наваколле на прадмет знаходжання самых цікавых мясцінаў, звязаных з беларускай мінуўшчынай. І сёння мы завіталі на Вілейшчыну. Увогуле, край гэты надзіва багаты на самыя розныя гістарычныя помнікі. І знаёмства з ім мы распачнем з невялічкай вёскі Старынкі, якая знаходзіцца прыблізна ў 60 километрах на поўнач ад беларускай сталіцы. Нават сама назва гэтай вёскі як бы намякае на наяўнасць надзвычай багатага і цікавага мінулага. І паверце, яно вас не расчаруе. Таму сёння паразмаўляем пра яго самыя цікавыя моманты. А менавіта пра тое, чаму ж у 17 стагоддзі Старынкі мелі папраўдзе міжнародную вядомасць. Паспрабуем адшукаць тое месца, дзе згодна з паданнямі схаванае золата Наполеона, а таксама паглядзім на галоўную архітэктурную адметнасць старынак, рэшткі старадаўняй шляхецкай сядзібы. Пра ўсё гэта ды не толькі у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Упершыню на старонках дакументаў Старынкі прыгадваюцца пад 1582 годам як мястэчка ва ўладанні троцкага ваяводы Стэфана Збаражскага. Але па ўскосных дадзеных яшчэ ў 1540 годзе у Старынках жыла пані ваяводзіна Віленская Эльжбета Радзівіл. Так што афіцыйны ўзрост гэтай вёскі лічба даволі адносная. Да таго ж, людзі маглі тут жыць і нашмат раней, бо само слова «старынка» раней было звязанае з самым старажытным відам земляробства падсечна-агнявым альбо лядным. Ягоная схема была дастаткова простая. Участак зямлі выкарчоўваўся ды выпальваўся і рабіўся годным падворыва. Попел ішоў у якасці угнаення, і дзякуючы гэтаму зямля на некалькі гадоў станавілася вельмі багатай і ўрадлівай. Але з цягам часу зямля паступова бяднела, таму людзі перабіраліся на іншую тэрыторыю, дзе і паўтаралі гэты працэс. Пакінуты ж кавалак зямлі паступова зарастаў дзірваном ды хмызнякамі рознымі і заставаўся ў памяці людской як старынка, то бок зямля, якую калісьці хтосьці апрацоўваў, але вельмі і вельмі даўно. Так што, калі меркаваць адносна падобнай канцэпцыі паходжання назвы вёскі, то яе гісторыя, папраўдзе, нашмат больш даўняя. Гэта, у прынцыпе, сцвярджае і той факт, што ўжо напрыканцы 16 стагоддзя Старынкі былі не простай вёскай, а цэлым мястэчкам. То бок, як мінімум, тут рэгулярна праводзіліся кірмашы. Дзякуючы гэтаму, у 17 стагоддзі Старынкі трапілі на бадай што дзве самыя вядомыя тагачасныя карты Вялікага княства Літоўскага. Самая першая з іх, так званая Радзівілаўская, была створаная ў 1613 годзе ў Нясвіжы славутым тагачасным мастаком і картографам Томашам Макоўскім. Гэтая карта была настолькі дакладная і падрабязная, што яе ў 17 стагоддзі неаднойчы перавыдавалі ў заходняй Еўропе на лацінскай ды французскай мовах. Таму цалкам не выключана, што яе матэрыял добра ведаў і выкарыстоўваў у сваіх працах славуты французскі навукоўца, прыдворны картограф французскага двара, настаўнік Людавіка XIII і Людавіка XIV Нікаля Сансом, які ў 1665 годзе выдаў свой атлас, на старонкі якога трапілі і Старынкі. Напрыканцы 17 стагоддзя Старынкі знаходзіліся ва ўладанні у гетманапольнага ВКН Казіміра Яна Сапегі. Крыху пазней мястэчка перайшло ва ўладанне да шляхцічаў савіцкіх, но ў 1723 годзе яго выкупіў смаленскі гараднічы Казімір Богданович. Няхай вас не бянтэжыць слова «смаленскі». На справе гэта быў прадстаўнік аднаго з найбольш паважаных шляхецкіх радоў Міншчыны. У 18 стагоддзі у валоданні яго прадстаўнікоў толькі на Вілейшчыне было больш за 10 маёнткаў.
Зрэшты, пра гісторыю Богдановичаў больш падрабязна мы паразмаўляем у наступным пункце нашай вандроўкі, які знаходзіцца ўсяго ў некалькіх кіламетрах адсюль, вёсцы Абадоўцы, дзе засталіся рэшткі палацава-паркавага комплекса гэтага рода. Но наступны цікавы эпізод, звязаны з гісторыяй старынак, прыходзіцца на перыяд вайны 1812 года. У лістападзе 1812 года адступаючыя войскі французаў спалілі царкву ў старынках. Ну а згодна з легендай, пакуль частка з іх падпальвала царкву, другая частка аператыўна тапіла свой залаты запас у мясцовым балоце. Вось прыклад такім, як гэта. Балота гэта адпавядае усім апісанням, вось толькі золата Наполеона пакуль што не бачна. Але мы не губляем надзеі. Наполеонаўскага золата ў старынках мы так і не знайшлі. Але абмінуць сваёй увагай галоўны архітэктурны помнік гэтага населенага пункта мы дакладна не маглі. І ён якраз знаходзіцца за маёю спінаю. Гэта шляхецкая сядзіба, якую прынята звязваць з прадстаўнікамі рода Богдановичаў. Хаця па факце сядзіба знаходзілася на гэтым жа самым месцы і пры папярэдніх уладальніках мястэчка. Вось толькі яна была драўляная і ў другой палове 19 стагоддзя згарэла пры загадкавых абставінах. Хадзілі нават чуткі, што яе падпаліў сам гаспадар на эмоцыях, пасварыўшыся вельмі моцна са сваёй жонкай. Як там было на самой справе, дакладна невядома. Але галоўнае, што неўзабаве сядзіба была грунтоўна адбудаваная ў камяні. І, як бачыце, на сённяшні час стаіць, нават нягледзячы на не самыя спрыяльныя для яе умовы. Што цікава, самі Богдановичы так у ёй фактычна асабліва і не жылі ніколі. Іх асноўная рэзідэнцыя знаходзілася ў вёсцы Абадоўцы, ну а тут жылі прадстаўнікі адміністрацыі і працаўнікі маёнтка. Апошнім уладальнікам гэтай сядзібы быў Мечыслаў Богданович, які ёю валодаў ажно да пачатку Другой сусветнай вайны ў верасні 1939 года. Далейшы лёс быў на пачатку дастаткова сумны. Будынак выстаяў праз ваеннае ліхалецце, але пасля на працягу некалькіх дзесяцігоддзяў быў асабліва так нікому і не патрэбны і паступова разбураўся. Але на шчасце, як бачыце, зараз на ім вядуцца рэстаўрацыйныя работы, так што хочацца спадзявацца, што неўзабаве старынкаўская сядзіба набудзе новае жыццё і, безумоўна, увойдзе ў шэраг галоўных турыстычных адметнасцяў вілейскага краю. Ну а мы пакуль крыху адпачнем, ды будзем крочаць далей. Наперадзе нас чакае вёска Абадоўцы, ды рэшткі асноўнай рэзідэнцыі рода Богдановичаў. Ну а пакуль надышоў час развітвацца. Сёння разам з вами быў Лявон Казакоў і праекты «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вы хочаце нас крыху падтрымаць, для гэтага дастаткова ўсяго толькі націснуць лайк, ды падпісацца на наш канал. Да наступнай сустрэчы!